Мне бы грошикаў зняць, калі ласка. Добра. І колькі хочаце зняць? Ну я не ведаю. Шмат. Ваше імя? Даега. Імя цалкам, калі ласка. Гатовы? Так. Diego, Raúl, González, Mateo, Santiago, Sebastián, Lucas, Benjamin, Felipe, Bruno, Leonardo, Joaquín, Lorenzo, Ignacio, Rodrigo, Simon Mendes. Ясна, гэта ўсё? Francisco, Pablo, Andrés, Juan José, Emilio, Isaac, Bautista, Esteban, Ian, Raimundo, Sergio, Gabriel, Sánchez. Добра. Гэта ўсё? Джуніор. Окей. Трэці. Пошук по імені нічога не дае, сэр. Вы ўвогуле маеце рахунак у нас? Я не ведаю. Не ведаеце, ці ёсць у вас рахунак? Шчыра кажучы, не памятаю. Чаму не памятаеце? Я п'ю шмат такілы. Навошта п'еце шмат такілы? Таму што жанаты. І чаму гэта прымушае вас піць? Можаце не адказваць, гэта не мая справа. На жаль, у вас няма рахунку ў нашым банку. Блямба. Так і думаў. Можа, хочаце адкрыць рахунак? Гэта доўга? Не, сэр, гэта не доўга. Але колькі гэта будзе? 15 хвілін ці гадзіну ці колькі? Прыблізна 20 хвілін. Гэта пасуе вам? Не ведаю пакуль, дай падумаць. Ладно, падумаў. Давай зробім. Добра. Для пачатку мне трэба вашыя паперы. Вау, спакойна, коня не гані, а? Што? Я думаў, гэта будзе ізі. Ну, я сказаў, гэта не будзе доўга, але можа ё правы? Ну, типа, былі. Іх анулювалі? Ну, скажам так, я выпіў шмат такілы, ну, пра якую я вам ужо казаў. Ну, і мне далі папярэджанне. Разумею. І што потым? Ну, скажам, праз пару месяцаў я зноў выпіў такілы. І мяне зноў заўважылі. Неяк дзіўна, што вы гаворыце, ну, скажам, і потым расказваеце літаральна ўсё, што з вамі адбылося. Так, а што не так я кажу? Ну, напрыклад, нехта рабуе банк, купляе потым дарагую машыну, і калі яго пытаюць, адкуль машына, ён кажа, ну, скажам, у мяне багатыя бацькі. А, зразумеў, гэта нейкі сарказм, так? Дакладна. А гэтая лухта ўваходзіць у тыя 20 хвілін. Хоць якія дакументы маеце? Ну, ёсць моя фотка на тэлефоне. Гэта недастаткова, сэр. Не да што? Недастаткова. Гэта што значыць? Значыць, што гэтага мала. Ясна, круто. І чаму так не сказаў? Не ведаю, сэр. Думаю, у мяне пашыраны вакабуляр. Што пашыраны? Вакабуляр. Гэта што? Гэта запас слоў. І чаму вы не сказалі так? Сэр, я думаю, што без дакументаў у нас не атрымаецца стварыць вам рахунак. Слухай, можа, сотку пазычыш, а? Прабачце? Пазыка, ведаеш? Ты даеш мне грошы. З банку свайго. А я табе іх вяртаю. Калі-небудзь у сваім жыцці. Гэта так не працуе, сэр. Ну, скажам, можа, запрацуе. Вы зноў неправільную метафору ўжылі. Бля. Паслухайце. Вазьміце свае дакументы, запоўніце неабходныя паперы, вяртайцеся сюды з грашыма, і я вам дапамагу. Ладно, я зразумеў, добра. Так, ну, думаю, на гэтым усё. Яшчэ адна рэч. Якая? Можна мне 20-ку пазычыць? Не пракаціла.